Трапіў быццам пад гіпноз. Успамінае Владзімір сваё знаёмства з махлярамі. У маі гэтага года мужчыне на мабільны патэлефанавала нібыта работніца службы дастаўкі і паведаміла аб неабходнасці забраць у кур'ера пасылку з Мінска. Гамяльчанін не рабіў ніякіх заказаў. А я еще обратил внимание, что номер российский. И я говорю, а почему российский номер? Причем здесь курьер, российский номер. Ну, это общая международная там типа организация, там ДДДДД, в общем, в таком духе. Ну, хорошо, это самое. Я говорю, ну, нам нужно просто свериться. Мы сейчас на Viber вам сбросим это самое, код. Вы должны назвать 4 цифры. И что-то, я не знаю, меня переклинило. Короче, я называю эти 4 цифры. Пасля гэтага на сувязь выйшлі лжэсупрацоўнікі розных дзяржарганізацый. Яны паведамілі, што персанальныя дадзены Владзіміра выкарыстоўвалі ашуканцы, адкрылі банкаўскі рахунак і перавялі на яго выкрадзеныя ў грамадзян грошы. Для затрымання злачынцаў неабходна часова прадаць кватэру. У рэжыме строгай сакрэтнасці гамяльчанін заключыў дамову з рыэлтарскім агенцтвам і неўзабаве прадаў нерухомасць за $51 000. Когда они со мной беседовали, еще тогда, говорят, нам нужно кодовое слово. Типа, назовите кодовое слово, которое, ну, чтобы мы обращались, потому что, типа, якобы все это пишется, мы должны, ну, вот, постоянно, чтобы вам позвонить, мы должны назвать это слово. Приходит эта молодая девушка и называет это самое, простую фразу «Привет, Ерема». Это было оговорено. Она заходит в подъезд, я в подъезде передаю ей пакет, я сам вышел на улицу, она потом через некоторое время выходит, постояла и пошла. На гэтым беды не скончыліся. Пазней, па ўказанні зламыснікаў, мужчына набыў у растэрміноўку 2 дарагія мабільныя тэлефоны і перадаў іх іншаму кур'еру. Праз некалькі дзён пацярпелы выявіў, што ў месенджеры знікла перапіска з куратарам. Усвядоміўшы падман, гамяльчанін звярнуўся ў праваахоўныя органы. Па факце махлярства, у асабліва буйным памеры, узбуджана крымінальная справа. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий правоохранители установили личность курьера, забравшего деньги от продажи квартиры. Им оказалась 26-летняя жительница Гродно, ставшая жертвой телефонных мошенников. Девушка поверила в историю с заменой домофона, утечкой ее персональных данных для открытия счета в целях спонсирования террористов и согласилась сотрудничать якобы с белорусскими спецслужбами в качестве инкассатора. В течение недели она выполнила несколько секретных заданий по перевозке денег из Солигорска, Гомеля, Бобруйска в Москву. Штодня ў міліцыю паступае каля 40 паведамленняў ад жыхароў вобласці, якім тэлефанавалі ашуканцы. Сёння ў злачынных схемах часта ўдзельнічаюць адразу па некалькі і лжэспецыялістаў, якіх выкарыстоўваюць для ціску на патэнцыйную ахвяру. Псіхалагічная апрацоўка можа доўжыцца да некалькіх тыдняў. Злоумышленники выбирают все более изощренные способы завладения денежными средствами граждан. Граждане ведутся на уловки злоумышленников, продают свою недвижимость, ценные вещи, берут кредиты в банках. Хочется еще раз напомнить нашим гражданам, что ни правоохранительные органы, ни сотрудники прокуратуры, ни Следственного комитета, ни кто-либо из сферы обслуживания не звонят на мессенджеры, на Viber, на WhatsApp, на Telegram. Если вам поступил такой звонок, незамедлительно положите трубку и сообщите в милицию. У барацьбе з тэлефоннымі махлярамі прамаруджвання недазваляльная раскоша. Чым хутчэй вы звернецеся ў праваахоўныя органы, тым больш шансаў вярнуць грошы. Калі яны трапілі на рахункі замежных банкаў, то зрабіць гэта ўжо практычна немагчыма. Дмітрий Котаў, Васіль Асіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».